Выданне Wall Street Journal со спасылкай на амерыканскага чыноўніка паведамляе пра тое, што Злучаныя Штаты рыхтуюць эканамічныя сектаральныя санкцыі, якія маюць закрануць нафтавую галіну, а таксама экспарт беларускіх калійных угнаенняў. Ускос на гэтую інфармацыю пра тое, што вядзецца праца над такімі санкцыямі, нам у адмысловым інтэрв'ю пацвердзіла і амбасадарка США ў Беларусі Джулі Фішер. Вітаю спадарства з Нью-Йорку, Сергей Падсасонны, 26 ліпеня, панядзелак. Сёння адмысловае выданне Белсатзум менавіта адсюль. І што сёння ў выданні? Каля 1000 беларусаў на сустрэчы са Святланай Ціхановскай на Манхэттане. Насуперак усяму, што робіць рэжым, мы сталі сапраўднай нацыяй, мы сталі сапраўднай сям'ёй. Пра вынікі візіту Святланы Ціхановскай з экспертам Айсенс Сергеем Харитоновым. Ад амерыканскіх партнёраў Ціхановскай я пачуў тое, што гэта самы паспяховы візіт прадстаўніка Беларусі. Гэта зусім новая старонка ў двухбаковых адносінах. А таксама візіт Святланы Ціхановскай у беларускую аўтакефальную праваслаўную царкву на Брукліне. Працягваецца другі тыдзень візіту Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты. У суботу яна прыбыла з Вашынгтону ў Нью-Йорк, і адразу ж пачаліся важныя рэчы ў гэтым візіце. У суботу былі інтэрв'ю для выданняў The New Yorker, таксама BuzzFeed, тэлебачання RTVI. Гэтыя рэчы суботнія, а ў нядзелю напярэдадні дыяспара. Святлана Ціхановская прыехала з візітам у беларускую праваслаўную аўтакефальную царкву на Брукліне. Што праўда, за некалькі дзён да гэтага вельмі крытычна да гэтага паставіўся вядомы лідар беларускай апазіцыі Зянон Пазняк, які сказаў, што ўсё робіцца авантурна, парушаныя царкоўныя правілы, царкоўны статут, амерыканскія законы і інстытуцыі. Увогуле, Зянон Пазняк дастаткова крытычна ацэньвае гэты візіт Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты, называе каманду Ціхановскай групоўкай Ціхановскай. Але калі я размаўляў тут з прадстаўнікамі дыяспары, калі размаўляў з людзьмі, то таксама чуў не надта адназначныя ацэнкі таксама гэтых словаў спадара Зянона. Кажуць людзі, што гэта не момант, каб рабіць нейкія падзелы, трэба усім супрацоўнічаць на карысць Беларусі. І гэтыя рэчы можна было заўважыць на сустрэчы ў царкве, дзе сабралася вельмі шмат людзей, дзе для Святланы Ціхановскай праспявалі шмат гадоў і поспеху ў працы, у ейных мэтах. Таксама адбыўся абмен падарункамі, дастаткова сімвалічны. Спадарыня Івонка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі з Канады, перадала залаты значак Рады БНР для Святланы Ціхановскай. Для многіх гэта быў такі сімвал прызнання Святланы Ціхановскай у якасці апазіцыйнага лідара. Таксама Святлане Ціхановскай уручылі паменшаную копію крыжа Еўфрасіні Полацкай, ікону гэтай царквы. Святлана Ціхановская ж уручыла кнігу «Я выходжу», кніга пра беларускі пратэст. Таксама Святлана Ціхановская прамаўляла тут па-беларуску, што многія адзначылі. Гаварыла пра тых людзей, якія знаходзяцца за кратамі, пра палітычных
вязняў. Таксама адказала на пытанні. Многія з гэтых пытанняў не былі такія простыя і прыемныя, але Святлана Ціхановская з імі справілася добра. Між іншага, пазней, калі яе пыталі пра тое, ці б яна сустрэлася з Зяноном Пазняком, то яна адказвала, што калі б была такая воля з другога боку, то яна ставіцца да спадара Зянона з вялікай пашанай, з вялікай павагай, то абавязкова б гэта зрабіла. Зрэшты, давайте паглядзім разам, у якой атмасферы праходзіла сустрэча ў беларускай аўтакефальнай царкве на Брукліне ў Нью-Йорку. Церква, вы musicie wiedzieć, była kupiona всеми белорусами у Нью-Йорку. И все тут и збираются, и молятся, все конфессии могут тут быть. И нам очень приятно вас витать. И дозвольте нам заспевать вам и снова «Дай Боже шмаго». Дай Боже шмаго, дай Боже шмаго, дай Боже шмаго. Наша парафия Святого Кирилла Дуровского в Нью-Йорку была заснована в 50-м году и месяца в сегодняшнем будинку от 1957 года. То есть была обновлена и освещена. Ейными закладчиками были белорусские эмигранты, утекачи от коммунизма и от сталинских репрессий. Все они были сведомые белорусы, было шмат интеллигенции, были профессоры, письменники, композиторы, инженеры, люди с высшей эдукацией. Белорусы прочнулись. Мало кто мог уявить сотни тысяч белорусов на улицах и площадях под нашими бело-червоно-белыми стенами. И белорусы для всего свету стали прикладом настойчивости, миролюбства и вольнолюбства. И теперь для меня кожный, кто змагається за свободу наших родимых, это брат и сестра. У нас уже ніколи не одобрать почуття родності. Ми з вами одна сім'я. На жаль, у гэтай сям'ї многія раскіданыя па свеце, але кожны захоўвае сувязь з родным домам. І няхай весь свет бачыць, як дружна беларусы умеюць жыць разам, адзначаць свае святы, пець свае песні і рабіць агульныя справы. Наша церква сегодня для вас специально и дарит вам осветила крыжик. Это уменьшенная копия крыжа Ефросинии Полоцкой. Так что вы примите, пожалуйста,
Святлана Ціхановская працуе з камандай, і ацэнкі працы гэтай каманды гэта тое, на што звяртаюць увагу прадстаўнікі дыяспары. Гэта таксама тое, за чым сочаць эксперты за межамі Беларусі і ўнутры Беларусі. І тут вельмі важна гучыць заўсёды пытання на кожнай сустрэчы, якія вынікі візіту ў Злучаныя Штаты. І вось пра такія вынікі яшчэ перад выездам сюды ў Нью-Йорк з Вашынгтону мы паразмаўлялі з экспертам. Пра першыя вынікі візіту Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты размаўляем з Сергеем Харитоновым. Медыаэксперт Айсанс – гэта міжнародная арганізацыя па стратэгічных дзеяннях па бяспецы. Вітаю, Сергей. І якія самыя галоўныя па пунктах вынікі? Я б сказаў, што самае галоўнае гэта тое, што яна сустрэлася, я маю на ўвазе Святлана Ціхановская, сустрэлася з прадстаўнікамі Дзярждэпу, з прадстаўнікамі Белага дому, з прадстаўнікамі Сената, што быў адчынены беларускі кокус упершыню за гісторыю Беларусі. І ў цэлым можна сказаць, што медыйна гэты візіт вельмі паспяховы. І перш за ўсё з-за таго ўзроўню кантактаў, якія адбыліся, чамусьці было спадзяванне, што Ціхановская павінна сустрэцца з Байденам. З аднаго боку, гэта тая павестка, якую агучвалі расійскія СМІ і крамлёўскія СМІ, але сустрэча з Байденам функцыянальна не настолькі важна, як, напрыклад, сустрэча з кіраўнікамі дзярждэпартаменту ці з кіраўніцтвам Савета па бяспецы. Таму я хацеў бы сказаць, што калі перакладаць вось гэты візіт на такія гістарычныя паралелі, то можна параўнаць сустрэчу Ціхановскай з кіраўніцтвам Дзярждэпу і саветнікам па нацыянальнай бяспецы, як сустрэчу, напрыклад, з Кісінджэрам і Бжэзінскім. То бок, калі мы аперуем вось гэтымі прозвішчамі, а па функцыянале гэта такія самыя людзі, якія зараз знаходзяцца на гэтых пазіцыях, то гэта вельмі паспяховы візіт. І я думаю, што гэты візіт гэта толькі пачатак амерыканска-беларускіх дачыненняў у вось такой абноўленай фармулёўцы. Ад амерыканскіх партнёраў Ціхановскай я пачуў тое, што гэта самы паспяховы візіт прадстаўніка Беларусі, гэта зусім новая старонка ў двухбаковых адносінах, і таму я думаю, што мы яшчэ пабачым далейшае развіццё вось гэтага візіту ў амерыканскіх медыа, і па выніку візіту мы зразумеем сапраўды, якое стаўленне да Ціхановскай зараз у Штатах, таму што, наколькі я ведаю, проста падчас гэтага тыдню у многіх кабінетах за тыдзень былі перагледжаныя многія пазіцыі ў дачыненні да Ціхановскай, да таго, што адбываецца ўнутры Беларусі, да беларускага рэзістансу. І я думаю, што мы яшчэ пабачым такое рэха таго, што зараз тут адбываецца. Гэта толькі першы тыдзень, безумоўна, самае галоўнае спатканне ўжо за намі, галоўна на найвышэйшым узроўні. Але яшчэ тыдзень візіту, тыдзень спатканняў з журналістамі, што тут з'яўляецца абсалютна вельмі важным. Мы сядзім тут не ў выпадковым месцы, там 100 метраў ад нас на фоне Белы дом. І, канешне ж, вось гэты наратыў, калі Святлана Ціхановская пайшла ў гэты Белы дом, будзе Байден, не будзе Байден. Увесь час мы ўсе чакалі да апошняй хвіліны. Ці гэты наратыў нам сапраўды не накінула расійская прапаганда вельмі моцна, і прапаганда ў Беларусі таксама? Так, таму што для людзей у Беларусі і ў Расіі адначасова існаванне такой моцнай прэзідэнцкай функцыі гэта тое, да чаго людзі прызвычаіліся. Але амерыканская палітыка працуе па зусім іншых правілах, і прэзідэнт тут, канешне, гэта важны чалавек, але гэта не адзіны чалавек, які прымае рашэнні, які мае сапраўдную ўладу. І менавіта вось гэтыя вынікі, адсутнасць сустрэчы з Байденам чамусьці прадстаўлялася як адсутнасць поспехаў. Гэта ні ў якім разе не так. Я думаю, што хутчэй гэта нават ставіць Ціхановскую больш такую выгодную пазіцыю на будучыню, таму што Байден будзе абавязаны з ёй сустрэцца пасля таго, як з ёй сустрэліся прадстаўнікі і Сенату, і Дзярждэпартаменту, і іншых прадстаўнікоў амерыканскай улады. Што датычна вось гэтага наратыву пра тое, што гэты наратыў быў навязаны, так, я думаю, што ён быў навязаны, і
Яшчэ адна рэч, якая агучвалася вельмі актыўнай прапагандай лукашэнкаўскай і прапагандай расійскай, гэта тое, што нібыта існуе нейкая дамоўленасць паміж Байденам і Пуціным, падчас якая была нібыта падпісаная ці проста ўзгодненая падчас жэнеўскіх перамоваў. Я паразмаўляў з высокімі прадстаўнікамі ўсіх гэтых арганізацый, якія пералічыў, і ніхто з іх не пацвердзіў і нават аправерглі тое, што нейкая дамова існуе. У Пуціна няма аніякага эксклюзіву на тое, каб працаваць з Беларусю. У Пуціна няма ніякага эксклюзіву ці права вырашаць, што будзе з Беларусю надалей, і ніякага мандату на тое, каб мець права быць вырашальнікам беларускага лёсу у Пуціна няма. І Байден таксама нічога такога не даваў. Гэтае права належыць беларусам, і амерыканская адміністрацыя актыўна падтрымлівае менавіта беларускую супольнасць, а не Лукашэнку ці Пуціна ў вырашэнні гэтага пытання. Вось менавіта неаднаразова тут, размаўляючы з амерыканскімі палітыкамі, між іншага, я чую ўвесь час такое падкрэсліванне, што лёс беларусаў залежыць ад самых беларусаў. Гэта таксама гучыць і ўнутры кабінетаў ад амерыканскіх экспертаў. Так, это ёсць, але я хацеў бы адзначыць, што ніводная рэвалюцыя, якая адбылася мірным шляхам напрыканцы 80-х, не адбывалася выключна з-за таго, што людзі вырашылі змяніць свой лёс. Гэта ўсё былі таксама і вынікі міжнароднай салідарнасці, вынікі міжнароднай падтрымкі, у тым ліку амерыканскай. І у Злучаных Штатах зараз, як мне падаецца, выдатна разумеюць, што сітуацыя кардынальна змянілася, што людзі ўжо не такія, якімі яны былі да жніўня 2020 года, і гэтая падтрымка будзе. Пра гэта кажа і падвышэнне бюджэту на падтрымку грамадзянскай супольнасці, журналістаў у Беларусі з 8 да 30 мільёнаў даляраў. Гэта, напэўна, самае вялікае падвышэнне бюджэту на падтрымку грамадзянскай супольнасці на ўсёй пасавецкай прасторы у працэнтах, калі казаць, то бок гэта падвышэнне ў 3 разы. І я не думаю, што амерыканцы зараз ужо не будуць зацікаўлены ў вырашэнні беларускага пытання, ў вырашэнні мірнага транзіту і мірнай перадачы ўлады. Менавіта з-за таго, што яны зараз разумеюць, што тое, пра што зараз праходзіць Беларусь, гэта той самы працэс, праз які краіны Балтыі прайшлі на пачатку 90-х гадоў. І адмовіцца ад падтрымкі людзей там у Беларусі у гэты момант, калі сапраўды на вуліцы выйшла 20% дарослага насельніцтва, што ў Амерыцы было бы 50 мільёнаў чалавек. Амерыканцы добра разумеюць, як змянілася стаўленне людзей да ўлады, чаго яны хочуць, што людзі гатовыя браць на сабе адказнасць за перамены. І, канешне, у той самы час ёсць разуменне таго, што рэпрэсіўны апарат, тое, што робіць рэпрэсіўны апарат зараз у Беларусі, можна параўнаць, напэўна, з вайсковым станам у Польшы ў 81-83 годзе. Таму тут вось мы бачым такую доўгатэрміновую, хутчэй, перспектыву. Канешне, зараз адбываюцца і рэпрэсіі, і багата людзей арыштоўваюць, але я думаю, што у доўгую Ціханаўская сваім візітам пераканала амерыканцаў і менавіта амерыканскіх палітыкаў, амерыканскі эстэблішмент і журналістаў у тым, што яна ёсць адзіны лідар для транзіту і што беларусы гатовыя да пераменаў, і амерыканцы будуць гэтыя перамены падтрымліваць. Але тое, што таксама ад вас прагучала, што беларусы, як і рускія, вось такая постсавецкая прастора вельмі прыгатаваная і вельмі чакаюць такіх аўтарытарных дзеянняў, бо вось гэта такая аўтарытарная прэзідэнтура прызвычайвае, што трэба нешта рабіць, нейкія крокі адразу. Не ведаю, Ціханаўская павінна ў багажы долары прывезці, жартуючы, ці санкцыі, напрыклад, ці гэтага варта чакаць? Я думаю, што санкцыі будуць дакладна, і, канешне, першы пакет санкцыяў можна чакаць ужо ў гэтым годзе. Я не ведаю, калі гэта адбудзецца, але, досыць сімвалічнай датай было бы 9 жніўня. Я ні ў якай ступені не кажу, што гэта будзе менавіта ў гэты дзень, але мне падаецца, што для амерыканцаў гэты сімвалізм, ён будзе досыць зразумелым, і яны будуць спадзявацца на тое, што і людзі зразумеюць гэтыя меры. Што можна сказаць пра гэтыя санкцыі? Перш за ўсё, не трэба чакаць, што першыя санкцыі, якія адбудуцца ў гэтым годзе, якія будуць прынятыя ў гэтым годзе, яны будуць адразу жорсткімі, і гэта звязана менавіта з тымі працэдурамі, якія існуюць у Злучаных Штатах. Жнівень – гэта месяц, калі людзі знаходзяцца ў адпачынку. Амерыканская палітычная сістэма ўсё ж працуе па сваіх правілах, і трэба гэта таксама разумець. Таму
першы блок санкцыяў наўрад ці будзе сапраўды жорсткім, сапраўды эфектыўным, але амерыканцы, як мне падаецца, хочуць падаць сігнал, што яны распачалі працу і што наступны пакет санкцыяў, які адбудзецца ўжо пасля, магчыма, цягам, я бы сказаў, 6, можа 10 месяцаў, ён будзе сапраўды фундаментальным, і ён цалкам зменіць не толькі адносіны паміж Беларусю і ЗША, але цалкам зменіць і эканоміку, і эканамічнае дачыненне ўнутры рэжыму і так званых ягоных кашалькоў. Дякую. Сергей Харитонов, медиаэксперт Essence. У Нью-Йорку ключавымі сустрэчамі будуць сустрэчы і перамовы з прадстаўнікамі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, сядзіба якой знаходзіцца менавіта тут. Ужо запланаваны выступ у Радзе па міжнародных адносінах. Таксама Святлана Ціхановская мае дамагацца міжнароднага следства і трыбуналу за злачынствы ў Беларусі. Данясе амбасадарам розных краінаў інфармацыю пра тое, што адбываецца. А таксама запланаваныя сустрэчы з прадстаўнікамі розных палітычных і грамадскіх арганізацыяў. Напярэдадні ж вельмі масавая і каляровая сустрэча, якая адбылася тут на Манхэттане, прыцягнула каля 1000 беларусаў з розных месцаў. Многія сюды ляцелі самалётамі, ехалі аўтамі, каб сустрэцца са Святланай Ціхановскай. Сустрэча традыцыйная з дыяспарай, якая мела вельмі шмат сімвалаў. Святлана Ціхановская з'явілася ў кашульцы «Страна для жизни». Усім вядомыя словы ў Беларусі. Таксама яна прыйшла да людзей пад песню «Муры», а выступала зноў жа па-беларуску на фоне статуі свабоды. Вось у такой атмасферы ўсё адбывалася. Размаўляем з беларусамі, якія прыйшлі тут у Нью-Йорку на сустрэчу са Святланай Ціхановскай і таксама прыйшлі з нацыянальнымі сцягамі. Спадарства, вітаю. Распавядзіце, чаму вы тут сёння? Ну, прыехаў прэзідэнт, трэба спаткаць. Адкуль вы прыехалі сюды? Мы сюды прыехалі з Філадельфіі, а самі з Гродна. Я з Гродна, тому я рад, что я увижу ее. Человек, который посвятил свою жизнь, сам не хотел об этом, не задумывался, пошла за мужем. Для меня это очень важно. Она пошла за мужем. И поэтому приятно встретиться такого человека и быть в одном месте с ней. Спасибо. А вы, бачу, таксама у чаканні Святланы Ціхановскай. Якія чаканні ад гэтай сустрэчы? Самые хорошие, самые приятные чакания. Потому что это наш президент, и мы за ней хотим идти по ее дороге и поддерживаем ее. Откуда вы приехали? Мы с Филадельфии приехали, сами из Гродно. Дякую. Вітаю, спадарства. Белсат даехаў да вас, бо вы не можете даехаць у той бок. Але вы даехалі сёння да Святланы Ціхановскай. Чаму гэта такое важное для вас мерапрыемства? Ну, во-первых, мы хотим выразить свою благодарность вам лично, потому что мы вас смотрим, вы нам очень нравитесь. Мы с мужем после работы включаем Белсат и смотрим до вечера, до ночи. Во-вторых, я перебью. Во-вторых, хотели проголосовать год назад за нее. Стояли в очереди, сами понимаете, не достоялись. Поэтому в течение этого времени... Светлана наш президент, и поэтому мы хотели выразить свое уважение к ней не только как женщине, как маме, но вообще как умному, прекрасному человеку, прекрасной белорусской женщине. Мы очень ей гордимся, очень. И вам огромное спасибо, что вы освещаете и правильно все это показываете. Ну, хотя не все нас поддерживают, даже родители не поддерживают, но мы очень рады, что вот такая волна новая
захлестнула Беларусь. Живе Беларусь. Живе, дякую вам. Дякую bardzo. Дякую. Друзья, все, кто пришли, спасибо. Ось такі господарства голоси гучать тут у Нью-Йорку на зустрічі з Світланою Тихановською. Большое. Я приехала из Бостона с очень большой своей диаспорой поддержать Светлану Тихановскую, эту кампанию. Мы очень надеемся, что в нашей стране будут перемены, что наши дети, что наши внуки и будущее поколение будет жить в свободной, процветающей и счастливой стране. Надеемся. Дякую. Паспрабуем господарства яшчэ паразмаўляць з тымі, хто тут. Калі паглядзець, то вельмі шмат беларускіх нацыянальных сцягоў. Будзем пытацца, што тут робяць. Ну, вядома, што робяць. Прыйшлі на спатканне са Святланай Тихановскай. Чаго чакаюць ад гэтага спаткання? Вітаю, Белсат. Чаго чакаеце ад гэтай сустрэчы? Я даже не знаю, как бы сказать, чего неожиданно. Как-то вы подошли. Откуль вы приехали, пришли, ці вы мясцовые? Мы как бы местные, в Вестчестере живем, сам из Гомеля. Я так сама. Увидеть лидера нашей оппозиции, нашего президента, то есть как бы я волнуюсь очень сильно. Можа, тут яшчэ вы не хвалюецеся, распавядзеце, чаму гэты візіт у Злучаныя Штаты такі важны? Мы все здесь собрались с единой целью, единой миссией. Все мы вместе, мы все дружно верим. Мы должны сплотиться были, и мы это делаем в каждом городе, в каждом уголочке этого шара. Просто до мурашек. Мы благодарны Светлане за ее труд, и мы вместе с ней, и вместе мы победим. Живе Беларусь! Вы таксама кажаце, жыве Беларусь, і таксама прыйшлі сюды з тымі ж чаканнямі. С теми же сами я абсолютно присоединяюсь к словам моей сестры. Это моя сестра, мы вместе здесь. Уехали они в 17 году, я в 18 по политическим, естественно, всем этим событиям. Живе Беларусь, все будет добро. Веры можем, пераможем. Дякуй. Будем спадзявацца, што сапраўды гаспадарства будзе добра, вельмі з аптымістычнымі надзеямі. Тут бачым людзей. Можа, вы таксама нам распавядзеце, адкуль вы, чаму тут і чаго чакаеце? Ну, мы, как и все люди, ждем перемен в нашей стране. Я сам из Гродно, из Беларуси. Мы живем здесь уже 3 года. И ситуация в нашей стране, конечно, желает быть лучше. Мы все надеемся, что все скоро поменяется. Вы приехали в Америку шукать лепшага жыцця от Беларуси. Ці як гэта выглядала эміграцыя? Ну, жизнь в нашей стране становилась все хуже и хуже. И заставила, да, грубо говоря, это заставило и покинуть нашу страну. Но последние события показали, что мы можем все поменять. И я надеюсь, скоро все вернемся обратно домой. То бок плануеце вяртанне, калі будуць перамены? Да, конечно, я думаю, как и все белорусы, мы ждем этого и надеемся, боремся. Для этого мы пришли сюда. Вы з якога гораду? У Нью-Йорку живете, ці дзесьці, адкульсьці приехали? Мы жили в Нью-Джерси, а сейчас живем в Пенсильвании, рядом с Филадельфией. Дякую. Бачым, гаспадарства, што сапраўды беларусы Амерыкі прыехалі з розных гарадоў, а таксама прыехалі сюды ў Амерыку з розных гарадоў у пошуках лепшага жыцця. А сёння у чаканні сустрэчы з Святланай Тихановскай. Бачу, тут вітаю вас, Белсат, вашу вышыванку, вельмі патрыятычна выглядаеце. Спасибо. Што тут сёння хочаце пачуць і пабачыць? Я хочу побачить Светлану и... не могу я говорить. Нет слов. Всячески бы поддержать, что она не одна, нас много. Вельмі шмат беларусаў сустракаем у розных гарадах, якія вельмі салідарныя, бо, напэўна, вельмі баліць за тое, што адбываецца ў Беларусі. Ой, баліць сильно. Я ніяк не могу дочакаться, покуль... Можно я буду на русском? Я белорусский очень, к сожалению, мало использую, поэтому я все-таки жду, когда, наконец, люди вспомнят, что же такое слова «честь» и «честность». И, наконец, это будет их путеводной нитью в их жизни. Дякую велике. Дякую.
Вітаю, Белсад. Бачу, ви патрабуєте свободу Сергею Коршуну. Розповідайте, коли ласка, про його. Это блогер телеграм-канала «Армия с народом», который несправедливо находится в заключении на длительные сроки, с чем я кардинально не согласен и тем самым выражаю свою гражданскую позицию. Вы живете у Нью-Йорку, или приехали откуда-то сюда? Мы живем близко к Нью-Йорку, в соседнем Нью-Джерси, ну, скажем так, в Нью-Йорк. Святлана Тихановская для вас это оппозиционный лидер или что-то большее? Это наш легитимно выбранный президент и тот человек, которому мы доверяем право выбора и право регулирования в нашей стране. Голосовали на выборы, ходили? Да, конечно. И это была Святлана Тихановская? Да, абсолютно. Иначе я бы не был здесь. Дякую. А ви так само разом прийшли і так само тримаєтесь той же самой позиции? Да, конечно. Мы во всем поддерживаем друг друга. И здесь, мне кажется, даже не нужно быть одной семьей. Мне кажется, все белорусы здесь как одна семья сплотились и в целом придерживаются одного мнения, и это видно здесь. Дякую. Цудоўна бачыць беларусаў, якія сапраўды гаспадарства падтрымліваюць і адзін аднаго, і падтрымліваюць тыя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, а таксама вельмі адчувальна гэта, калі патрабуеш нейкай дапамогі, то адразу яе таксама тут атрымліваеш ад іх. Мы приехали в Бостон посмотреть на это мероприятие, увидеть Тихановскую, посмотреть, что она скажет, и поддержать белорусский народ в борьбе с режимом Лукашенко. Мяркуеце, што гэты візіт, які адбываецца цяпер у Злучаныя Штаты, будзе эфектыўным? Я вельмі спадзяюся на гэта, і, конечно, заўсёды есть надежда на что Соединенные Штаты помогут нам, как Костюшка в свое время помог Соединенным Штатам Америки в борьбе за их революцию. Вітаємо Нью-Йорк. Здається, що вам тут сподобається, що Сегодня я выступала у Белорусской церкви у Бруклине. И я весь час отчувала, что там на моем месте повинен стоять Павел Северинец. И я думала, что бы он сказал на моем месте. Учора вечора нас запросили на экскурсию у МОМА. І я зразумела, што ў гэты музей трэба ісці з Марыяй Калеснікавай, каб яна падзялілася той любоўю, з якой ставіцца да мастацтва. Размаўляючы з журналістамі топавых выданняў у прамых эфірах, мне вельмі хочацца, каб мой муж, Сергей Тихановскі, бачыў, якой можа быць свабода слова. А калі сенатары ці кангрэсмены пытаюць мяне, што я ўяўляю, калі я кажу ім пра новую Беларусь, я думаю пра смелую студэнтку Ксенію Сырамалот, асуджаную па справе студэнтаў, якая ў апошнім слове сказала: «Калі вы лічыце, што быць чалавекам злачынства, то я прыму прысуд злачынцы». І кожны дзень я бачу, як расце колькасць палітвязняў, гэта разбівае сэрца. За апошні тыдзень я тут часта чула фразу ад людзей: «У мінулым годзе мы сапраўды сталі беларусамі». Я разумею, пра што гэта, і радуюся, што насуперак усяму, што робіць рэжым, мы сталі сапраўднай нацыяй, мы сталі сапраўднай сям'ёй. А ў сям'і, як вы ведаеце, заўсёды клапоцяцца адзін пра аднаго і дапамагаюць тым, каму зараз цяжка. Таму я прашу вас пастаянна пісаць лісты палітвязням, падтрымліваць іх сем'і, падтрымліваць ініцыятывы, якія дапамагаюць пратэсту. Паглядзіце, колькі вас сёння. Хіба гэтага мала, каб працягваць змагацца? Хіба ў нас з вами ёсць выбар спыніцца і пакінуць тысячы чалавек за кратамі?
Сегодня годовина смерти Владимира Караткевича. И я хочу скончить свою промову его словами. «Рабі нечаканае, рабі, як не бывае, рабі, як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Які ўражанні ад сустрэч? Добрые. Добрые. Дзякую. І спадарства пытаемся ўражанні ад сустрэчы, якая завяршаецца ў гэтыя хвіліны. Якія ўражанні ад сустрэчы са Светланай Тихановской? Здравствуйте. Очень давно ждали этой встречи. 30 мая уехали, фактически убежали из Беларуси. Вот всей семьей. Я вот 3 моих детей. Жена сегодня, к сожалению, работает, не смогла попасть. Это наш президент. Мы за нее голосовали. Большое спасибо Сергею, благодаря которому Беларусь действительно встала. Беларусь, Сергей дал нам веру в то, что мы действительно белорусы, в то, что мы можем что-то поменять. И мы действительно 9 августа шли и хотели поменять. И мы поменяли, мы победили. Но эту победу у нас украли. Вот. Но мы боремся, мы продолжаем бороться. К сожалению, в Беларуси уже бороться невозможно. То есть вот следующий шаг был бы в тюрьме этот шаг. Поэтому это была вынужденная мера, поэтому мы с семьей здесь. Працягваем, спадарства, слухаць рэакцыі пасля завяршэння сустрэчы са Светланай Тихановской. Якія ўражанні ад сустрэчы? Очень светлые впечатления от самой Светланы Тихановской. Она молодец, она проделывает и проделывала огромную работу. Мы очень рады поддерживать всех белорусов. В частности, мы поддерживаем Стачком Азота. Я когда-то работал на Гродно-Азот в цехе МК-3. Вот, и в принципе мы очень воодушевлены тем, что Светлана сюда приехала. Вот, и мы думаем, что в конце концов в скором времени будут изменения, и нам в этом поможет очень и Сенат, и Палата представителей в США. Больше всего мы рады видеть столько много белорусов в одном месте из разных городов, из разных штатов. Это на самом деле то, над чем мы работаем еще с прошлого августа. Весь этот год мы посвятили тому, чтобы сплотить диаспору у себя в штате, найти другие диаспоры по всему восточному побережью, западному, по всей стране. И, естественно, продолжать поддерживать наших людей, наших активистов внутри страны. Их остается все меньше и меньше. Для нас это очень важно, каждый человек очень важен, и мы будем оставаться с ними до последнего. Вы робіце таксама тут вялікую працу, бо многія гавораць часамі там у каментарах сваіх, ну, паехалі, ім там добра і забыліся на тое, што адбываецца ў Беларусі, але калі глядзіш на такія спатканні, то разумееш, што гэта зусім не так. Моя семья, мои родители, моя тетя, очень много других родственников, все в Беларуси. Естественно, мы не отказываемся от них, и для нас это то же самое, что мы там находимся. То есть для нас как бы это борьба, это шанс обеспечить безопасность своих близких, шанс вернуться домой, шанс для наших детей, в конце концов, иметь возможность посетить бабушку, дедушку и увидеть нашу культуру. Поэтому, конечно, такое ощущение у меня, что я живу там, потому что я знаю прогноз погоды, я знаю, что происходит в каждом маленьком городе, в каждом регионе и так далее. То есть как бы ощущается, как будто мы там. На самом деле, конечно, мы в относительно гораздо больше безопасности, поэтому мы должны делать гораздо больше, чем люди, которые находятся там. И мы будем продолжать это делать. Сённяшняя сустрэча дае надею. Ну, надежда всегда существует, и сегодняшняя встреча, как бы, наверное, просто в какой-то мере добавляет к этой надежде. Но я в любом случае верю в то, что Беларусь ждет хорошее будущее. И Светлана, конечно, Светлана очень яркое, наверное, олицетворение этого будущего. И, собственно говоря, поэтому люди и голосовали за нее. Не потому, что она какой-то искушенный политик. Очевидно, что она не самый искушенный политик, но также очевидно, что она женщина. И она искренняя женщина, и она довольно смелая женщина, она готова взять на себя ответственность. К сожалению, вот проблема белорусов в том, что они зачастую не готовы взять ответственность за свою же страну и за свою судьбу на себя. Светлана рискнула взять эту огромную ответственность, не имея никакого опыта, и пускай у нее, наверное, не так все хорошо получается в политике, но она делает шаги. И то, что ее всегда спасает, это ее искренность. Если она будет продолжать быть искренним и открытым достаточно политиком, то я думаю, что она сможет вырасти и достигнуть довольно большой высоты.
Ось такі спадарства галасы, дзякуй вялікі, гучаць тут на Манхэтэне пасля сустрэчы са Святланай Ціхановскай. Сустрэча завершаная, а для вас тут працаваў Белсат, працаваў Сергей Подсасонны. Белсат, Нью-Йорк, дзякуй за увагу.